У сувязі з надыходам няўстойлівага халоднага надвор'я, якое будзе суправаджацца працяглымі ападкамі, у ДАІ папярэджваюць аб небяспечных дарожных умовах. Сённяшняга дня на тэрыторыю Гомельскай вобласці будуць аказваць уплыў няўстойлівыя халодныя паветраныя масы, якія прынясуць у рэгіён мокры снег і дажджы. Уначы тэмпература будзе паніжацца да адмоўных паказчыкаў, таму на дарогах магчымы галалёд, раніцай туман. ГАІ заклікае аўтааматараў праяўляць павышаную асцярожнасць і ўвагу. Асобае ўнімання абращаць пры дзвіжэнні па апасным участкам, это масты, пуцеправоды, эстакады, а также закругленне дарог, которые наиболее подвержены образованию гололедицы. Кроме этого, необходимо заранее предусмотреть переобувку шин с летних на зимние. Дарэчы, негатоўнасць да змены ўмоў надвор'я стала прычынай большай колькасці аварый, якія адбыліся на мінулым тыдні, калі на Гомельшчыне выпаў першы снег. За суткі было зарэгістравана звыш 80 ДТЗ. Інспектары нагадваюць, што змена надвор'я ўплывае і на ўвагу вадзіцеляў. Напрыклад, недавняя ДТЗ на скрыжаванні Рагачоўскай і Савецкай вуліц у Гомелі. Вадзіцель аўтамабіля «Сіат» праехаў на чырвоны колер і сутыкнуўся з «Субару». От столкновения автомобиль «Сиат» отбросила на тротуар, где он совершил наезд на двух пешеходов. В результате наезда супружеская пара с травмами была доставлена в больницу. После оказания медицинской помощи женщина была отпущена домой, а мужчина был госпитализирован.